Ліпінская стыхія за лічаныя хвіліны расправілася з больш чым 40 тысячамі гектараў беларускага лесу. Але, як кажуць, ламаць не будаваць. Растуць сосны веліканы доўга. Сталасці сеянец хвоі дасягае толькі да 80 гадоў. На Гомельшчыне пачатак новага жыцця загубленых лясоў паклалі мінулай восенню. З лёгкай рукі прэзідэнта краіны стартавала рэспубліканская акцыя «Дай лесу новае жыццё». Пасля зімовага перапынку акцыю ўзнавілі. Когда будете помещать корень в лунку, в посадочное гнездо, соответственно, необходимо убедиться, что корень не завернут, для того, чтобы он потом не погиб. Падрабязны інструктаж, меч Колесава і добрыя намеры адраджаць. Усё, што патрэбна, каб новы лес атрымаў права на жыццё. Задача на сёння – пасадзіць каля 16 тысяч сеянцаў хвоі і бярозы. Лясныя насаджэнні ў Жлобінскім раёне ў ліку найбольш пацярпелых ад ліпінскага буралому. Таму вясновая акцыя стартавала менавіта тут. На сегодняшний день уже восстановлено около 1350 гектар. На этот период весенний у нас 1195,9 гектар восстановления подлежит. Планируем все закончить этой весной, так как к нам подключается уже со вторника Жлобинский райисполком. Будут участвовать в акции ежедневно по 150 человек от райисполкома. Также приезжают на помощь сторонние области, которые участвовали в разработке, будут помогать каждой области по 50 гектар. И соседние лесхозы. Вясновая акцыя па адраджэнні лесу ахопіць практычна ўсе рэгіёны краіны і будзе праходзіць з 21 сакавіка па 12 красавіка. Асноўны упор на пацярпелыя тэрыторыі Гомельшчыны, а таксама Магілёўскай вобласці. Мы планируем сегодня силами аппарата Министерства лесного хозяйства, в том числе силами Жлобинского лесхоза, посадить 2,5 гектар леса. Это около 15-16 тысяч деревьев. Это непосредственно наша сегодняшняя работа. Всего у нас в этом году мы планируем посадить 24 тысячи гектар новых лесов. Из них весной 20,5 тысяч гектар. В том числе вот ветровально-буреломные участки, которые были повреждены по республике, это 6800 гектар, а непосредственно в Гомельской области это 5600 гектар. Безусловно, задача стоит все буреломные участки восстановить за эту весну. Поэтому с этой целью мы вот и проводим акцию для того, чтобы привлечь как можно больше людей. До посадок лесу долучились практично усе пласты насельніцтва, громадские организации и дзяржорганы. У доброй справе уже приняли удел каля 70 тысяч человек. Очень нужное дело. То есть благодаря таким акциям мы гораздо быстрее восстановим лес после минувшего урагана. Надеюсь, что данная акция подтолкнет всех неравнодушных людей принять участие. Практично увесь пасадачны матэрыял айчыннай вытворчасці. Яго хапае злішкам. У краіне над гэтым працуюць 79 пітомнікаў і селекцыйныя цэнтры. Лес вырошчваць у нас умеюць, прычым на зайздрасць калегам за мяжы, адзначаюць спецыялісты лясной гаспадаркі. Асноўная лесаўтваральная парода ў нашых шыротах – гэта сасна. Яе дапаўняюць дуб, алешына, ясень і вяз, а таксама елка. Дарэчы, з-за змены клімату засуханеўстойлівую елку вырашылі замяніць на лістаўніцу. А вось над стварэннем ветраўстойлівых парод навукоўцам-селекцыянерам яшчэ трэба папрацаваць. Ірына Драбушэўская, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».